Вітаю вас, шановне гаспадарства і асабліва карапузы. У гэтым відэа мы распавядзем вам пра асноўныя ліцэйскія традыцыі, каб вашая магчымая збянтэжанасць ці адсутнасць падчас хэллоу карапузы не перашкодзіла ўяўленню пра ліцэйскае жыццё, часткай якога вы і становіцеся. Ліцэйскія традыцыі захоўваюцца дамавіком, які абіраецца ў канцы года вучнямі 10 ды 11 класаў сярод кандыдатаў, прапанаваных адміністрацыяй. У гэтым годзе дамавіком была абрана я, Маша Алексеева. Першае мерапрыемства, на якое вы трапляеце пасля паступлення ў ліцэй, гэта хэллоу карапузы. Гэта мерапрыемства мае яшчэ зусім невялікую гісторыю, але яно ўжо вельмі полюбілася карапузам, бо гэта першая сустрэча з ліцэем, знаёмства з традыцыямі, ліцэйскімі клубамі, знаёмства са сваім асяроддзем. Падчас хэллоу карапузы праводзіцца першае вербаверства. Гэта традыцыйная ліцэйская традыцыя, якая накіравана на шанаванне аднаго з цэнтральных сімваляў ліцэя – вярбы, якая стаіць пасярод унутранага дворыку ліцэя. Падчас вербаверства ліцэісты аббягаюць 3 колы супраць гадзіннікавай стрэлцы, загадваюць жаданні і шчыра вераць у тое, што іх мары здзяйсняцца пасля вербаверства. Вербаверства праводзіцца кожны аўторак і чацвер у 11:06 на 15 хвілінцы пасярод другой пары. Пасля хэллоу карапузы, наступны раз перад пачаткам навучальнага року, ліцэісты сустракаюцца на апошнюю летнюю тусоўку. Салют карапузы – гэта канферэнс для карапузаў, место самарэалізацыі для 11-х і вялікая дыскатэка напрыканцы, падчас якой ліцэісты танчаць за ўсё лета. На другіх выходных верасня ліцэісты выязджаюць у прыгарад Менску на турсцяжыну. Карапузы пад началам куратараў 11-х праходзяць розныя перашкоды, удзельнічаюць у разнастайных квестах і прэзентуюць невялічкі выступ. Накіравана гэта на аб'яднанне клясу і актыўны адпачынак. На першым тыдні кастрычніка ліцэісты адзначаюць дзень настаўніка. Гэта лампавае мерапрыемства, каб паказаць падзяку і павагу нашаму дарагому ліцэйскаму педагагічнаму складу. Спевы, імпрэзы, танцы, карагоды, цёплыя словы і шмат іншага можна пачуць і пабачыць на зорцы ці ва ўнутраным дворку ў гэты дзень. Як і для турсцяжыны, 10-ыя рыхтуюць выступы для візітовак, якія адбываюцца ў канцы першай чвэрці і даюць 10-ым магчымасць адкрыцца з творчага боку. Гэта першая магчымасць для 10-х апынуцца на ліцэйскай сцэне. Перад візітоўкамі адбываюцца ўлазіны, мэта якіх у тым, каб паказаць жыццё іншагародніх ліцэістаў сваім мінскім сябрам, а таксама пазнаёміцца бліжэй паміж сабой. Таксама ў ліцэі праводзіцца шмат мерапрыемств, прысвечаных да Новага року. Усё пачынаецца з агульналіцэйскага і лакальных таемных санд, калі ліцэісты даруюць друг другу падарункі. Потым на апошнім тыдні пачынаецца ліцэйская навагодняя пошта паміж ліцэістамі і выкладчыкамі. І ўсё завершваецца навагоднім канферансам, які арганізуюць і 11-е, і 10-е. Акрамя старастату, у ліцэі існуе яшчэ орган самакіравання. Гэта рада ліцэістаў. Чальцы рады абіраюцца з вучняў 10-х класаў у студзені праз выбары. Рада ліцэістаў дапамагае арганізоўваць ліцэйскія мерапрыемствы. Больш глобальныя, такія як хэллоу карапузы ці менш. Кітайскі новы рок 14 лютага, міжнародны жаночы дзень. Таксама абраны дамавік, калі ён яшчэ не з'яўляецца чальцом рады, ён уваходзіць у яе ў канцы года. Раз на год ці нават 2, калі ліцэісты разумеюць, што ім хочацца паспяваць, на дапамогу прыходзіць традыцыйнае ліцэйскае мерапрыемства – струнка беларуская. Гэта цёплы канцэрт, на якім выступаюць ліцэісты і запрошаныя выканаўцы. У спісе такіх запрошаных выканаўцаў ужо з'яўляецца Зміцерава і Цюшкевіч, Рэлікт, Нюрнберг, Піт Паўлоў. Важным мерапрыемствам у жыцці ліцэя з'яўляецца дзень народзіну. Нават не дзень, а цэлы першы тыдзень лютага, калі ў ліцэі праводзіцца канферанс і ліцэйская даследавальна-навуковая канферэнцыя. Тыдзень роднай мовы – гэта штогадовы ліцэйскі фэст, на якім мы цэлы тыдзень размаўляем па-беларуску. Ён адбываецца на тыдні, калі прыходзіцца 21 лютага.
Цягам яго адбываюцца чытанне маладых паэтаў, розныя гульні на роднай мове, таксама белтокс, гэта выступы настаўнікаў і спікераў на розныя актуальныя тэмы, а таксама сустрэча з літатарамі і вялікі канцэрт беларытм. Некаторыя ліцэйскія традыцыі маюць гісторыю больш за гісторыю ліцэя. Гэта тычыцца гукання вясны, якое адбываецца ў пачатку сакавіка. Ліцэісты падчас вялікага перапынку выходзяць ва ўнутраны дворык, водзяць карагоды, спяваюць, жгуць паперкі з усім благім, што было ў іх жыцці, і, канешне, гукаюць вясну. Час ад часу ліцэісты любяць вырашаць невырашальнае, бо галоўнае гэта спрабаваць. Таму вясной падчас мерапрыемства міс-ліцэй яны абіраюць з аднолькава прыгожых і таленавітых дзяўчынак лепшую. Падчас мерапрыемства кожная ўдзельніца дэманструе сваю асобу самымі рознымі шляхамі. Яны граюць на музычных інструментах, спяваюць, танчаць, малююць ды ўсё іншае. Напрыканцы мерапрыемства журы абірае лепшую, і так у ліцэі з'яўляецца міс-ліцэй. Таксама абіраюць першую віцэ-міс і другую віцэ-міс. Сума кум-лаўды з найвышэйшай пахвалой – гэта конкурс, на якім 10-е разам з сваімі куратарамі 11-мі распрацоўваюць свой уласны праект для паляпшэння ліцэя і не толькі. Таксама Рада ліцэістаў з'яўлялась праектам на СКЛ. Напрамак праекта можа быць якім заўгодным, ад гульні пра ліцэй да бота, які будзе выбіраць пару на вальс. Таксама на СКЛ адбываецца конкурс на лепшы дызайн ліцэйскага мерчу, напрыклад, шкарпэтак і календара, а таксама конкурс на прома-ролік ліцэя. Падрыхтоўка да СКЛ пачынаецца ў лютым, таму калі хацеце праявіць сябе ў творчым напрамку, сачыце за навінамі. Апошняе мерапрыемства падчас навучальнага года – апошні званок. 10-е упрыгожваюць класы 11-м, арганізуецца канферанс, пасля якога ліцэісты ідуць на футбол, дзе спаборнічаюць каманды вучняў і настаўнікаў. А ў канцы дня фінальная, апошняя дыскатэка. Спадзяемся, што гэтыя 2 гады будуць поўныя дасягненняў і пераважна пазітыўных эмоцый.